Наяўныя грошы, лічбавы банкінг, падаткі, страхаванне і інвестыцыі. Самых падкаваных у фінансавых пытаннях школьнікаў гэтымі тэрмінамі ў алімпіядных заданнях не здзівіш. Сёлета конкурс у абласным інстытуце развіцця адукацыі праходзіць дыстанцыйна. Третий областной этап республиканской олимпиады, к сожалению, совпал с тяжелой эпидемиологической ситуацией. Вот, и мы его проводим впервые за все эти годы в таком онлайн-режиме. Это важное мероприятие, потому что в определенной степени ориентирует детей, талантливую молодежь, мотивированную молодежь на получение образования в этой сфере. У інтэлектуальным спаборніцтве разумнікам і разумніцам на ўдачу разлічваць не даводзілася, толькі на ўласную базу ведаў. Каб апынуцца ў ліку удзельнікаў абласнога тура, іх сёлета 59, падлеткі прайшлі ўнутрышкольныя раённыя этапы. Сярод іх трое вучняў Брэсцкага раёна. Яны алімпіядныя заданні выконвалі на базе сярэдняй школы аграгарадка Чэрні. Финансовая грамотность – это достаточно интересно и для всех людей, поскольку это не то, что какой-то школьный предмет, это еще очень сильно пригодится в жизни, потому что так или иначе любой человек, он сталкивается с финансовой грамотностью в своей жизни. Мне кажется, финансовую грамотность следовало ввести как обязательный урок, потому что как-никак она влияет на наше отношение к финансам, на наше осознанное отношение к финансам. И мне кажется, это очень важно в нашем мире. Заданні алімпіяды складаліся з пытанняў, якія ўключалі і тэарэтычную частку, і матэматычныя вылічэнні, праверку творчых здольнасцяў. У нас 10 тем, которые включают в себя самые различные направления банковского законодательства, страховой деятельности, налогового законодательства. Это могут быть и какие-то расчеты, которые связаны с личной деятельностью наших учащихся. Охват финансовым образованием школьников является важной составляющей в повышении уровня финансовой грамотности среди молодежи. А мониторинг уровня финансовой грамотности во всех общеобразовательных мероприятиях показывает достаточно высокий потенциал нашей молодежи. Пераможцамі абласнога этапу алімпіяды сталі навучэнец Брэсцкага ліцэя нумар 1 Ілля Якімук, вучань першай баранавіцкай гімназіі Арцём Смычок і вучань Ляхавіцкай сярэдняй школы нумар 1 Міхаіл Мартынюк. Юнакі прадставяць вобласць на заключным рэспубліканскім этапе алімпіяды, правядзенне якога запланавана на снежань. Юлія Селюк, Ганна Буйкевіч, Тыгран Акапян, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».